Гэта рацыя вядоўца Яўген Валошын, наш госць, якога часам называюць тузом у калодзе картаў беларускіх дэмсілаў. Вітаю функцыянера, палітыка, спікера каардынацыйнай рады бягучага складу Андрэя Ягорова. Добрый день, Евген. Спадар Андрэй, я хачу пачаць не з выбараў у каардынацыйную раду, пра што зараз шмат размоваў, а все-таки з Беларусі. Так? Там у нас цікавая сітуацыя. Выглядае, што Лукашенко хацеў бы перачакаць вайсковую небяспеку, значыцца, такім чынам захаваць уладу, але выглядае, што сітуацыя досыць хісткая, што, магчыма, яго зараз падштурхоўваюць на вайсковыя авантуры, а гэта можа азначаць і вайну ў Беларусі, і нават знішчальную вайну. Ну што можа нашых людзей чакаць? Я думаю, што мы павінныя пра гэта шчыра гаварыць. Я думаю, што нам трэба шчыра ўсведамляць сітуацыю, якой мы знаходзімся. І тут у гэтай сітуацыі трэба разумець, што, па-першае, дэ-факта Беларусь уцягнутая ў вайну. То есть яна знаходзіцца і з'яўляецца суб'ектам, баком, адным з бакоў гэтага вайсковага канфлікту. Ясна, што калі Расія захоча выкарыстаць наступным разам тэрыторыю Беларусі для разгортвання нейкіх агрэсіўных дзеянняў супраць краінаў Еўрапейскага Саюза, супраць нашых суседзяў, Польшы, краінаў Балтыі, то яна гэта зробіць з выкарыстаннем тэрыторыі Беларусі. Натуральна, што ўсе захады вайсковага часу будуць прынятыя на тэрыторыі Беларусі, уключна там з увядзеннем вайсковага становішча фармальна ці дэ-факта, але гэта будзе зроблена з закрыццём межаў для беларусаў. Усё гэта адбудзецца. То есть трэба ясна разумець, што Беларусь у сённяшні час гэта дзяржава сатэліт агрэсара. І як сатэліт агрэсара яна будзе выконваць тое, што агрэсар ёй у вайсковым сэнсе загадае. На жаль, многае залежыць ад рашэння ў Крамлі, часта лагічных. Я правільна, спадар Андрэй, разумею, што все-таки такі сцэнар катастрофы, апакаліптычны сцэнар, што вы таксама трымаеце гэта ў галаве датычна Беларусі. Но это немагчыма не трымаць у галаве. Калі пра гэта кажуць ужо там прэм'ер-міністры, а не толькі міністры абароны і вайсковыя людзі у краінах НАТО, што мы мусім разглядаць сцэнар магчымай вайны там на працягу 5 гадоў і мусім рыхтавацца, калі падвышаецца кантынгент там НАТО на межах, калі Расія вядзе відавочна там агрэсіўныя прыгатаўленні да вайсковых дзеянняў, калі не бачна нават прызнакаў таго, што вайна на Ўкраіне можа быць спыненая і пачнуцца перамовы, то ў гэтай сітуацыі алагічна было б не разглядаць гэты сцэнар пагаршэння сітуацыі для Беларусі. І відавочна мы мусім пра гэта думаць, і тыя, хто знаходзіцца за мяжой, каго клапоціць лёс краіны, і натуральна, канешне, усе, хто знаходзіцца сёння ў Беларусі. Шаноўная публіка, і важна все-таки падкрэсліць, што калі Крэмль і прымае зараз рашэнні датычна нападу з тэрыторыі Беларусі на Балтыю, то гэта адбудзецца ў хуткім часе. Шаноўная публіка, мы чакаем вашых меркаванняў у каментарах датычна сцэнароў развіцця падзеяў у Беларусі. Вельмі важнае пытанне. А зараз пра цікавостку. Выбары ў каардынацыйную раду. У незалежных медыях маем пэўны ажыятаж ужо вакол гэтых выбараў. Вы маглі б сцісла, коратка для звычайнага чалавека патлумачыць, каардынацыйная рада, што гэта ўвогуле і для чаго? Каардынацыйная рада – гэта прадстаўнічая пляцоўка беларускіх дэмакратычных сілаў і грамадзянскай супольнасці. Каардынацыйная рада за гэты час выконвае вельмі важную функцыю кансалідацыі дэмакратычных сілаў Беларусі. Гэта ўсё ж такі звязвае разам амаль 9 дзесяткаў розных арганізацыяў, структураў, ініцыятываў, палітычных партыяў, рухаў. І каардынацыйная рада выконвае вельмі важную функцыю грамадзянскага кантролю дзейнасці нашай дэмакратычнай
дэмакратычнай палітыкі, дэмакратычных палітыкаў, дзе слуханні з аб'яднаным пераходным кабінетам гэта была гістарычная з'ява у Беларусі, дзе грамадства мела мажлівасць пачуць адказы і даволі вострыя пытанні з боку сябраў Координацыйнай рады адносна дзейнасці наших палітычных лідараў тут. І вось вы бачылі такое у афіцыйнай беларускай палітыкі, лукашэнкаўскай сэнсе палітыкі? Ніколі такога не было. Я не памятаю на сваім жыцці ніякіх парламенцкіх слуханняў, якія б арганізоўваў беларускі парламент хоць па якім пытаннях важных для Беларусі. Інтэграцыя з Расіяй, якую мы толькі што абмяркоўвалі, эканамічны дабрабыт у Беларусі, карупцыя і падкантрольнасць дзяржаўных органаў. Ці такое ёсць беларускай палітыкі з таго боку? Няма. Ці мусім мы будаваць такія інстытуты? Канешне, мы мусім будаваць такія інстытуты, калі мы хочам бачыць краіну сапраўды дэмакратычнай, то мы можам пачынаць з сябе, і вось Координацыйная рада, мне падаецца, гэта і робіць. Ну вось, спадар Андрэй, зараз магчыма сядзіць не тое, што сярэднестатыстычны беларус, але нейкі беларус піша каментар нам: ну дык вы ж не маеце ніякога на Беларусь уплыву, ну што это за такія гульні, што мне з таго? Я кажу, што нам трэба значна большая кансалідацыя дэмакратычных сілаў у межах дэмакратычнага руху, які б аб'ядноўваў дзесяткі, а лепш сотні тысячаў людзей, якія ў нас ёсць, і толькі такая арганізаваная сіла можа скарыстацца тымі мажлівасцямі, якія могуць адкрывацца для зменаў сітуацыі ў Беларусі. Калі мы не маем вось гэтай канцэнтрацыі ўласных рэсурсаў, чалавечых, арганізацыйных, інтэлектуальных, фінансавых, калі мы толькі спадзяемся на знешнюю дапамогу і дапамогу захаду, заходніх краінаў, мы хутчэй за ўсё не зможам скарыстацца тымі шансамі, якія будуць адкрывацца. Трэба уласная рэарганізацыя саміх сябе у больш ясную сілу, больш ясны палітычны цэнтр, які зможа пераламаць сітуацыю ў Беларусі, калі ў нас з'явяцца такія мажлівасці. Шаноўная публіка, ну вы зразумелі, што шмат было размоваў пра аб'яднанне, пра фрагментацыю дэмсілаў, і вось гэта новае скліканне Координацыйнай рады, на якое многія адгукнуліся, у тым ліку вядомыя людзі. Гэта і спроба гэтага аб'яднання. Таксама магчымасць, што народзяцца у беларускай палітыцы новыя імёны. Ну і на выпадак нейкіх пераменаў у Беларусі раз і ўжо ёсць гатовы палітычны канструкт для таго, каб рабіць палітыку ў Беларусі. Рацыя. Колькі ўвогуле у гэтых спісах на сённяшні момант кандыдатаў і колькі чалавек выберуць? Больш за 280, наколькі я памятаю. І колькі трэба выбраць? 80. Трэба выбраць 80 чалавек. Ну, маем пэўную канкурэнцыю. Вось што тычыцца вашага блока Пракоп'ева-Ягорова, 35 чалавек. Вы маглі б акрэсліць палітычны кірунак вашага блоку? Левыя, правыя, цэнтрысты? Вось калі коротка. Ну, калі коротка, што, канешне, гэта хутчэй цэнтрысцкага накіравання блок, дзе асноўная ідэя, якая стаіць за гэтым блокам, гэта стварэнне моцнага руху беларусаў, перш за ўсё з апорай на беларускія дыяспары, стварэнне моцнай дыяспары, такой як hebрэйская, армянская дыяспара, які мог бы стаць значным фактарам зменаў у Беларусі, падтрымоўваць уласна рух унутры Беларусі. Канешне, асноўная далёкая мэта – гэта агульны беларускі рух, незалежна ад таго, дзе людзі знаходзяцца, дзе ён мае такія две апірышы, две калоны. Людзі ў Беларусі, людзі па-за межамі Беларусі, і гэты рух якраз і мусіць стаць асноўным суб'ектам зменаў. Каманда Латушкі і рух за свабоду. Ну, пра Паўла Латушку вы ведаеце, я лічу ўвогуле з прадстаўнікоў дэмсілаў, там у першых эшелонах, это асоба, якая вельмі пісьменна вядзе работу у якасці блогера на розных платформах, набірае сур'ёзныя прагляды, значыцца, прарэкламуе сябе перад гэтымі выбарамі. Но мне цікава вашае меркаванне. У 25-м годзе, калі ў Беларусі адбудуцца выбары, рэжым спадзяецца, што Захад зноўку пачне, скажам так, працаваць наўпрост з рэжымам, ёсць там такія спадзевы, што вось легітымнасць Святланы Ціхановскай і яе атачэнне гэтага ўсяго канструкту, што гэта можа абваліцца.
Ну, мне просто цікаво, як ви лічыце. Вось координаційна рада, так? Ці ёсць шанс, што з'явяцца новыя палітычныя фігуры, пра якія все даведаюцца, якія сыграюць сваю роль? Я вельмі на гэта спадзяюся. Спадзяюся, ну і мы бачым па спісах, што гэта не толькі вядомыя сёння публічныя палітыкі, такія як там Павел Латушка альбо Александр Добравольскі, але і новыя людзі, якія прыходзяць з сваімі ідэямі і сваімі перспектывамі. Таму так, я разлічваю, што новая коордынацыйная рада гэта будзе такой стартавай пляцоўкай таксама і для новых беларускіх палітыкаў. Спіс воля, так? Яшчэ называюць парамілітарны спіс, і мы тут сапраўды бачым і медыйную актыўнасць, так, пра вось гэтыя закалоты ў палку Каліноўскага ў сувязі з выбарамі. Вадзім Кабанчук, намеснік камандзіра палка, у выніку зняўся з выбараў. Ну, я бачу тут прозвішчы людзей і франтавікоў, людзей, якія на вайне сябе праявілі. І на вайне, і ў бізнесе, і людзі вельмі матываваныя. Ёсць такое меркаванне, выходзіла ў нас гутарка з украінскім вайсковым экспертам, вельмі аўтарытэтным Сергеем Грабскім, і ён лічыць, што для Беларусі ўвогуле адзіны варыянт – это мілітарнае ўздзеянне з-па-за межаў Беларусі, іначай гэты рэжым проста там не скінуць, бо ён усё трымае пад кантролем. І вось гэты вось парамілітарны блок і ставіць такія мэты. Як вы думаеце ўвогуле, вы згодныя з меркаваннем эксперта, што іначай рэжым это не скінуць? Ну, давайте паглядзім гістарычна на гэтыя сітуацыі, што мы знаходзімся ў сітуацыі вяртання беларускай нацыі, суверэнітэту і магчымасці кіраваць у сваёй краіне. Мы знаходзімся ў сітуацыі амаль падобнай на сітуацыю нацыянальна-вызваленчых рухаў пры станаўленні нацыянальных дзяржаваў. Ну, можна параўнаць, не ведаю, з ірландскім нацыянальным рухам ці са станаўленнем дзяржавы Ізраіль у 40-выя годы. І ўсе гэтыя нацыянальна-вызваленчыя рухі яны мелі вайсковы альбо радыкальны, скажем так, складнік у сваёй структуры. Таму і я думаю, што і нам не абысціся. Але ніводны з гэтых рухаў ён не перамог ніколі толькі за кошт гэтага мілітарнага сілавога складніка. Калі няма шырокай грамадскай падтрымкі, калі няма грамадскага руху, калі няма палітычнага складніка у гэтым, то таксама ніякай перамогі тут быць не можа. Это не вырашае сітуацыю самой па сабе. Я думаю, што нам трэба быць больш разумнымі сваіх стратэгіях, дзеяннях і падыходах да сітуацыі і не рабіць выключна стаўку на нейкі адзін сцэнар, які можа быць выйгрышным, і толькі ён пераможа і свята верыць у гэта. Бываюць сітуацыі, калі трэба абапірацца на больш радыкальныя дзеянні. Бываюць сітуацыі, калі трэба пераходзіць на бок перамоўнага працэсу і за кошт перамоваў дасягаць сваіх вынікаў. І гістарычна бываюць тыя прыклады. І гэта значыць, што прынамсі, каб выкарыстоўваць той ці іншы рэсурс, абодва яны мусяць быць у наяўнасці. Вы прывялі прыклад дзяржавы Ізраіль, і мы ведаем, якую важную ролю ў дзяржаве Ізраіль грае войска, граюць спецслужбы і ўвогуле палітыкі, айцы сучаснай ізраільскай дзяржавы, якую ўвагу яны надавалі вайсковай кампаненце. Ну і мы бачым, што вось, калі ласка, каліноўцы, іншыя прадстаўнікі парамілітарных арганізацый, вось, калі ласка, вылучаюцца на выбары ў коордынацыйную раду, ідуць на дыялогі, досыць дамоваздольныя людзі на дадзены момант, мне падаецца. Напішыце, калі ласка, вашае меркаванне, што вы думаеце датычна іх удзелу у выбарах у коордынацыйную раду, ці будзеце галасаваць. Працягваю далей. Спадар Андрэй, канкурэнты, скажам так, гэтага спісу воля, спіс закон і правапарадак, это у нас Азараў і Лупаносаў, у прынцыпе, вядомыя людзі ў медыа, вядомыя, самі пра сябе раскажуць, сябе прарэкламуюць, я думаю, людзі у курсе планаў перамога і гэтак далей, чым это все скончылася, якія могуць быць перспектывы, таму я на гэтым спыняцца не буду. Вот мне вельмі цікавы спіс
Аб'яднанне палітычных партый народная грамада і беларуская хрысціянская дэмакратыя салідарнасць. Можаце выказацца? Ну, гэта партыйны спіс. У Беларусі захавалася частка структураў палітычных партыяў, якая афіцыйна была ліквідаваная у Беларусі, але ў іх ёсць свой чалавечы структурны патэнцыял, і тых, хто застаўся ў Беларусі, тых, хто жыве зараз па-за межамі Беларусі, вылучаецца ў якасці кандыдатаў. Шкада, што іншыя палітычныя партыі ўстрымаліся ад удзелу ў выбарах у Коордынацыйную раду. Мне падаецца, гэта для іх згублены шанс. Яны б маглі пайсці на гэтыя выбары і, прынамсі, праявіць сябе як выразных фігур, нагадаць пра сябе, а мажліва і прынесці новыя нейкія думкі, ідэі і дзеянні ў бягучую структуру беларускай палітыкі. Гэта не было зроблена. Яны так і засталіся у цені. І я рады, што хаця б частка партыйных актывістаў яна выступіла на гэтых выбарах. Таму дзякуй спадару Дмітруку і спадару Вільскаму, што яны пайшлі на выбары ў Коордынацыйную раду. Шановныя сябры, я хачу проста нагадаць, што народная грамада, лідар – это Мікола Статкевіч, а беларуская хрысціянская дэмакратыя – это палітвязень Павел Северынец. Культавая асоба, я лічу, для беларускай палітыкі. Вось калі б такія людзі прыйшлі да ўлады ў Беларусі, гэтыя людзі бессрэбраннікі, красці б дакладна не сталі. Прабачце, што так вось я фігуральна выражаюся. Мы бачым аспект каштоўнасцяў, хрысціянскія каштоўнасці, правыя каштоўнасці. Увогуле, ведаеце, калі хочаш зрабіць нейкую справу, набыць дом ці набыць аўтамабіль, звяртайся да хрысціян, не падмануць. Да кожнага кліента паставіцца як да Ісуса Хрыста. Звярніце, калі ласка, увагу на гэты спіс. Мы проста вяшаем з Беластока, і тут пазіцыі беларускай хрысціянскай дэмакратыі, тут вядзецца дзейнасць, ёсць дасягненні, мы проста ведаем гэтых людзей. Спадар Андрэй, незалежныя беларусы, значыцца спіс, які ініцыяваў блогер Шабуцкі, блогера Шабуцкага мы ведаем. Такая, ведаеце, пакуль што эфектыўная такая кампанія ў медыа. Што вы думаеце? Па-мойму, такі вось цікавы момант. Для мяне гэта якраз пра прыход у гэтыя выбары, праз гэтыя выбары новых твараў, новых палітыкаў. У іх ёсць цалкам ясная візія таго, навошта выкарыстоўваць Коордынацыйную раду ў рэалізацыі сваіх ідэяў, дзе людзі бачаць неабходнасць узмацнення вайсковай кампаненты у Беларусі, стварэння пэўных беларускіх фармаванняў у Еўропе, і без палітыкі чалавек разумее, што гэтыя мэты недасягальныя, таму яму трэба станавіцца палітыкам, ісці ў Коордынацыйную раду, праводзіць свае ідэі, каб рэалізоўваць тыя задачы, якія ён лічыць правільнымі тут. Мне падаецца, гэта якраз вельмі добрая матывацыя для людзей, якія ідуць менавіта такім чынам у Коордынацыйную раду. Я хочу штосьці змяніць у рэальнасці, дасягнуць нейкіх вынікаў, і для гэтага мне трэба заваяванне новых палітычных пазіцыяў, новага статусу, для таго, каб з гэтымі інструментамі ўжо рэалізаваць тое, што я хочу, тое, што зараз у мяне не атрымоўваецца. Таму я рады, што такія блокі з'яўляюцца на выбарах Коордынацыйную раду. І таксама ў гэтым блоку мы бачым і экс-каліноўцаў, франтавікоў, вось Александр Наўковіч, бачым грамадскіх актывістаў, Карыну Пацёмкіну. У нашым рэгіёне яна даволі такі вядомая. Што ж, паглядзім, цікава, ці за іх прагаласуюць. Чакаем вашых меркаваннях у каментарах. Значыцца, спіс Максіма Шабуцкага. Што вы думаеце пра гэты спіс, ці будзеце галасаваць? Калі казаць пра блок «Краіна для жыцця», мы разумеем, што асацыяцыі, перш за ўсё, тут з Сергеем Ціханаўскім і той кампаніяй, якую пачынаў Сергей Ціханаўскі, і далей Святлана Ціханаўская падхоплівала. Але пасля выбараў 2020 года адбылося, як часта бывае беларускіх рухаў, серыя расколаў, у нас з'явіліся розныя краіны для жыцця. Гэта адна з частак тых, хто лічыць, што вось тая спадчына, якую пакінулі
Сергей Ціхановскі, тая арганізацыя «Краіна для жыцця», якая была, і што яны з'яўляюцца пераемнікамі, ну і нясуць вось гэтыя ідэалы і ідэі далей у сваёй працы тут. У асноўным мне таксама менш вядомыя гэтыя людзі, хто яны такія. Ну, гэта грамадскія актывісты, зноў-такі, калі яны ярка праявяцца падчас гэтых выбараў, я спадзяюся, што мы пабачым новыя твары, новыя ідэі, стратэгіі для дэмакратычных сілаў. Спадар Андрэй, значыцца спіс еўрапейскі выбар. Ці ёсць нешта адметнае? Ну, гэты блок відавочна асацыюецца з Святланай Ціхановскай, аб'яднаным пераходным кабінетам. Мы бачым там людзей, яе саветнікаў, там сябраў аб'яднанага пераходнага кабінету, сябраў палітычных партыяў вакол гэтага. То бок можна лічыць гэта такім аб'яднаннем, блокам, які працоўвае вось асноўныя ідэі, якія сёння выражаюцца ў дзейнасці аб'яднанага пераходнага кабінета і офісу Святланы Ціхановскай. Ну, гэта, прынамсі, так выглядае. Афіцыйна гэта так не пазіцыянуецца, но я думаю, што мы можам так лічыць. Аб'яднанне «Наша справа». Спадар Андрэй, хто это такія? Ну, аб'яднанне «Наша справа» гэта аб'яднанне, якое выйшла з гэтага складу Каардынацыйнай рады, з бягучага складу Каардынацыйнай рады, дзе была адпаведная фракцыя, якая называлася «Наша справа», і лідарам фракцыі у Каардынацыйнай радзе быў Віталій Рамашэўскі. Вось зараз мы бачым, што лідарам выбарчага блока з'яўляецца Роза Турарбекова, вядомая беларуская экспертка па міжнародных адносінах па ўсходзе, скажем так, увогуле па еўразійскай прасторы, па беларуска-расійскіх праблемах інтэграцыі, якія ў нас ёсць. Ну, мы бачым там прадстаўнікоў студэнцкіх, у тым ліку, арганізацыяў, і часткі, я так разумею, таго, што сямейства арганізацыю беларускай хрысціянскай дэмакратыі прынесла у блок гэты. Ну, прынамсі, адзін слоган ўжо вельмі выразна дэкларуецца гэтым блокам. Гэта не жалезнай заслоне супраць Беларусі. Мне даецца вельмі ясна, што хочуць данесці калегі тут. Жадаю ім поспехаў таксама. Моладзевы наступ. Моладзевы наступ, зноў-такі, гэта спіс, які з'явіўся пасля фармавання адпаведнай фракцыі ўнутры Каардынацыйнай рады, куды прыйшлі якраз маладыя бойкія людзі, якія, перш за ўсё, бачаць неабходнасць пашырэння удзелу моладзі у палітыцы. Мы бачым, што ў складзе блоку дастаткова шмат людзей, якія ўваходзілі ў моладзевыя арганізацыі грамадзянскай супольнасці. Шмат, некаторыя там імёны даволі вядомыя тут, і якія былі вядомыя і ў складзе другой Каардынацыйнай рады. Мы бачым таксама Івана Краўцова, які далучыўся да гэтага моладзевага блоку. Можна лічыць гэта такім палітычным узмацненнем тут з боку партыі «Разам», якая не ўдзельнічае ў гэтых выбарах асобна, але адзін з прадстаўнікоў партыі з'явіўся ў складзе тут гэтага моладзевага блоку. Чым больш моладзі ў палітыцы, тым, мне здаецца, лепш. Гэта больш энергічна, больш агрэсіўна у добрым сэнсе гэтага слова. Таму вітаю гэтых маладых калегаў, якія, спадзяюся, такі будуць рабіць яркую кампанію і збяруць дастаткова галасоў сваю падтрымку. Спадар Андрэй, спіс «Хопіць баяцца». Вот это ўжо спіс, даруйце мне, адметны. У якім там спісе быў Іван Краўцоў? Моладзевы блок, так? Вот это у нечым падобны, але не моладзевы ў плане беларускай мовы. Тут я ўвогуле не бачу беларускамоўных людзей, а бачу тых, кто на правильной русской мове говорит очень хорошо, значится. Но тем не меньше,
Татьяна Мартынова, это вядомая блогерка, стылёвая, такие надевая сукенки, сошить за стылем, за іміджам, вяшае з Украины, там набирая праглядаў, такая экспрэсіўная жанчына. Это вот у каардынацыйнай радзе будзе вельмі весела. Я думаю, што калі крытык каардынацыйнай рады ідзе ў каардынацыйную раду, каб змяняць тое, што яму не падабаецца, то гэта вельмі правільны крок. То бок, калі ты ведаеш як лепш, то прыходзь і змяняй. Ну і Тацяна гэта робіць, і гэта вельмі правільна. Па складзе там тых людзей у блоку я таксама там бачу там Михаіла Рубіна. Вось гэта была таксама група ўнутры каардынацыйнай рады, якая знутры каардынацыйнай рады таксама крытыкавала каардынацыйную раду. Я зноў такі рады, што чалавек усё ж такі вырашыў пайсці, каб перамагчы і змяніць тое, што яму не падабаецца, што это не катэгарычны такі ўход ад беларускай палітыкі увогуле, а ўсё ж такі пазіцыя пра ўдзел. Ну і адносна прарасійскасці, калі казаць вось пра ўсе гэтыя, напэўна, блокі, то хіба вось гэты блок, гэтыя людзі, калі глядзець па іхніх кантактах і прамовах, то яны даволі блізка знаходзяцца ад расійскай палітычнай пазіцыі. То бок ёсць ўзаемадзеянне хутчэй праз іх з структурамі добрых рускіх, якіх любяць называць зараз. Зноў-такі, калі там частка гэтых людзей патрапляе ў каардынацыйную раду, я думаю, што яны там будуць прасоўваць гэтыя ідэі таксама большай шчыльнай кааперацыі з расійскай пазіцыяй і расійскім апазіцыйным рухам. Вось так. Ідэі Тацяны Мартынавай, іншыя ідэалагічныя, тут складана вызначыць. Яна просто такі вельмі яркі блогер, яркі крытык. Па-рознаму можна ставіцца, асабліва калі цябе самога крытыкуюць, але я рады зноў-такі, што гэтыя людзі удзельнічаюць у выбарах. Но іх накірунак хопіць баяцца, а то, ведаеце, тут за межамі очень страшна, значыцца, што там сваіх сікараў рэжым адправіць, ці там, можа быць, ядзерная бомба прыляціць. Но тым не менш, спадарства, якія б тут ні былі жартачкі, Тацяна Мартынова такая яркая асоба, я думаю, што яе ўдзел у каардынацыйнай радзе агулам дадаў бы дынамікі, скажам так. І ведаеце, спадар Андрэй, я лічу, што в цэлым мы зараз прабегліся так па спісе, но хапае яркіх імёнаў. 25 траўня пачынаецца галасаванне, якое працягнецца 3 дні. Калі у нас будзе сапраўды новая арганізаваная масавая структура беларусаў, якая будзе выбірацца на ўласныя ресурсы, на уласнае лідарства, то у нас з'явіцца значна больш магчымасцяў скарыстацца гэтымі шансамі, якія будуць адкрывацца. Калі ж мы не будзем мець такой структуры, то якія б шансы не адкрываліся, то самое важное, что можно будет зрабіць, это зрабіць, стварыць чарговы аператыўны штаб. Как было ў сітуацыі з бунтам Прыгожына, мы бачылі, што калі б гэта разгортвалася далей, то дзейнасных інструментаў, што рабіць гэтай сітуацыі, не было. Самым важным адказам было стварэнне аператыўнага штаба. Мець магчымасць пайсці далей, то штаб аператыўна трэба ствараць зараз і нарошчваць структуру ўжо непасрэдна дзеяння, якія змогуць дасягаць вынікаў, а не проста казаць пра тое, што нам трэба будзе нешта рабіць. У нас трэба падрыхтаваць усё неабходнае, каб карыстацца гэтымі вокнамі магчымасцямі. Вельмі важна, што проста гэты праект можа нарадзіць новыя імёны, на што я вельмі спадзяюся. І беларускай палітыцы это вельмі патрэбна. Дзякуй вам за ўдзел у гэтай праграме. Дзякуй вам і да пабачэння.